Даражэнькія сябры, зараз, калі мы ўсе раскіданы па ўсім свеце, вялікая каштоўнасць для нас усіх мець магчымасць сабрацца разам, спяваць, танчыць, размаўляць. І такую магчымасць дае нам праекце «Культура Алайв», які ладзіць серыю канцэртаў беларускіх артыстаў. Такой Беларусі мары, дзе няма гастролек і розных праблем, а ёсць толькі радасць, сяброўства, взаимодействие. Звычайна гэты канцэрты называюцца канцэрты ў Беларусі. Канешне, я з радасцю спросила вас на канцэрт у Віцебск. Але іншым разам. А зараз вас чакае сустрэча з новымі песнямі, новымі, зусім новымі, не занадта новымі і такімі ўжо песнямі сталага ўзросту. Будуць цікавыя калабарацыі з рознымі музыкамі, будзе прэзентацыя цудоўнага праекта, які мы зараз робім. Гэта аўдыёспектакль па творах беларускай паэткі Зінаіды Бандарынай і шмат цікавага, незвычайнага, чагосьці новага і чагосьці не новага. Таго, што хацелася пачуць яшчэ раз. Канцэрт адбудзецца 26 сакавіка у 21:00 па менскім часе. Спасылка на канцэрт і на квіткі, якія можна набываць праз сервіс Buy Me a Coffee, можна ўбачыць у профілі «Культуры Алайв».